Надвор'е ў святочныя дні будзе снежным, але не марозным. Дзённая тэмпература паветра ў рэгіёне ў нядзелю каля нуля. Уначы чакаецца да мінус 2 градусаў. Ледзь халадней будзе ў панядзелак 31 снежня да 3, марозу ў дзені да 5 уначы. У навагоднюю ноч магчыма завіруха. Такое надвор'е захаваецца да сярэдзіны наступнага тыдня. У Гомелі і вобласці чакаецца мокры снег, а вось бліжэй да выхадных пахаладае. У ноч на пятніцу па папярэдніх прагнозах будзе ўжо до 12 морозу.